як нацыянальная бібліятэка стала і выйшла, я ў гэты момант такі: так, мы ўжо я ўжо на той момант я гатоў быў прабачыць гэтай кнігі ўсё, і я таму такі: кайф. Запомни, я дурницы, читаю книжки, как мне спится. Сядете хуторатя их, как ведал Беларусь весь мир. Умовный я, такие як ты, как я. Умовный я, такие як ты, такие. Вітанкі, я Наста. Я Кірыл. І гэта культурна-забаўляльны падкаст «Умоўныя», на працягу якога мы традыцыйна распавядаем вам пра жыццё і творчасць беларускіх літаратараў і літаратарак, ды ўзнімаем розныя сацыяльныя пытанні, аб якіх прачыталі. І сёння мы пагаворым пра добра вядомага ў колах белліту медыяпісьменніка, журналіста і рэдактара. Чалавек, які не баіцца казаць праўду ў вочы. І паказаць усю антыутапічнасць сучаснага беларускага асяроддзя. Севярын Квяткоўскі. А таксама паразважаем, ці магчыма пабудаваць ідэальны свет з неідэальнымі ўводнымі дадзенымі. Ну і перад пачаткам хацім нагадаць, што мы маем соцсеткі. Інстаграм, Ютуб, Тік-Ток. Усё лёгка шукаецца па слову «умоўныя». Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, пакідайце каментары. Дзеліцеся нашымі выпускамі з сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа нам прасоўваць беларускую культуру ў масы. І рабіць годных літаратараў больш вядомымі. Сёння мы з табой абмяркоўваем чалавека, які можа трошкі менш вядомы, чым тыя людзі, якія былі ў нас у папярэдніх выпусках. Але пры гэтым я атрымаў вялікую асалоду ад таго, што я ў яго прачытаў. Я бачу па твайму абліччы, што, верагодна, ты не такую вялікую. Але ўсё маё дзяцінства было пабудавана на фантастыке, на антыутопіях, утопіях. Я абожніваў гэты жанр. Для мяне гэта быў амаль першы жанр з літаратуры, з якім я пазнаёміўся. Першы гэта быў іранічны дэтэктыў і усе яго яркія і выбітныя прадстаўніцы больш нават. Таму да антыутопіі у мяне асобае стаўленне, я іх палюбляю, яны для мяне трыгерная і утульная штука адносна таго, што я магу ў іх застацца, але там я магу знайсці штосьці, што мяне больш раскрое нават для самого сябе, таму я палюбляю гэты жанр. І я разумею, што ты наадварот, цябе яны не тое, каб прыносяць вось такую вялікую асалоду. Да антыутопій я стаўлюся нейтральна. Яны, можна нават сказаць, негатыўна. Гэта проста не мой жанр. Не таму, што яны дрэнна напісаны, а таму, што гэта проста не мой жанр. Мне не падабаецца знаходзіць гэтыя сэнсы, адгадваць, а што ж пісьменнік там меў на ўвазе. Вось гэты падтэкст. У сэнсе, калі гэта антыутопія прям суперпразрыстая, окей, яшчэ можна пачытаць. Але вось закапвацца ў гэтай дзебры, спрабаваць здагадацца, а што ж там мелася на ўвазе, гэта не маё. І я проста не люблю антыутопіі. Я люблю вось сучаснасць. Я люблю тое, што вось у рэальнасці адбываецца, вось нейкі рэальны свет. Ты палюбляеш яшчэ гістарычную літаратуру. Гістарычна, гэта значыцца, што гісторыя была, і гэта была рэальнасць. Проста яна ў минулым, у якім я не жыла. Але гэта, нейкі рэальны свет, там не роботы, не фэнтазі, не іншаземцы, у сэнсе іншапланетяне, якія прыляталі. Вось такое. Мы уже даўно ведаем, што ў нас бываюць розныя густы. У нас зусім розныя густы. Гэта мне падаецца класна ў нашым падкасце. Мы палюбляем зусім розныя, таму можам абмяркоўваць зусім розныя. У гэтым, падаецца, уся соль. Ну што ж, у нас сёння і прышпільны твор, і класная сацыяльная, але складаная сацыяльная тэма, і таму давай хадзем па такому вось пляну. Спачатку мы абмяркуем з табой трошкі наш ідэальны сусвет, якім мы яго бачым, потым перайдзем да біяграфіі, і ўжо пайдзем да твора з невялічкай тэарэтычнай базай я сёння падрыхтаваў, і напрыканцы будуць парады. І ў гэты раз мы дададзім таймлайны, таму калі вы лічыце, што вы хацеце перайсці на штосьці больш цікавае з усяго, што я зараз пералічыў, калі ласка, усе дзверы для вас адчынены. Сацыяльная, ідэальная, нефармальная, моя. Ці лічыш ты, што можна пабудаваць ідэальны свет у гэтым жыцці? Не, свет ніколі не будзе ідэальным. А света? А света? А света? Света.
Ну, дзяўчына, будзе яна жыць. Я зразумела ўжо твой жарт, я пачынаю разумець па крысе. Света, вы не будзеце ідэальнымі, вы ўжо ідэальныя. Ну, свет ніколі не будзе ідэальным. Ніколі. Таму што ён стане дастаткова звыклай рэчы для нас. Ён нават не будзе называцца ідэальным. Ён будзе простым, таму што не будзе гэтага параўнання паміж. Калі не будзе ні ідэальнасцей, не будзе, значыцца, ідэальнасці, як цёмнае без белага і ўсё такое. Ну так, это як стасункі. То есть нібыта калі у вас ужо 5-6 гадоў разам, вы ўжо глядзіце друг на друга такі, ну добра, што ты ёсць у маім жыцці, але ну хочацца чагосьці вясёлага. Потым людзі разумеюць, што яны страчваюць толькі калі яны пачынаюць гэта страчваць, і таксама з ідэальным мірам, верагодна. Таму што зноўку вось з'яўляецца гэтая мэта, што чагосьці не хапае. Вось. А пры гэтым я вось скончу тую думку, што не зразумела, што такі ідэальны свет, таму што у цябе адзін ідэальны свет, што чытаць патрэбна больш вось такую абгрунтаваную літаратуру з фактамі. Да не, гэта я проста утрырую. густы смак, фламастары розныя. Зразумела, але мой ідэальны свет, ну ён не будзе стасавацца, верагодна, з тваім ідэальным светам, і таму вось таксама пытанне, што для каго. Верагодна, гэта можна абмеркаваць у тым, што у кожнага ёсць выбар і права абіраць то, хто ён ёсць. Пры гэтым, калі ён там не заважае іншым якасці ў сур'ёзным плане, што ў ўсіх зачынены узровень бяспекі, і ўсе маюць свае там правы голаса, разуменне і ўсё астатняга. І тады з гэтага можна сфармуляваць нейкія пастулаты таго, што такі ідэальны свет. Але нібыта зараз нашыя вводныя дадзеныя кажуць нам sorry, not sorry. Якім быў бы мой ідэальны свет? Першым пунктам было б безвізавы рэжым ва ўсім свеце. Я хачу вандраваць. Я хачу пабачыць гэты свет. Зараз гэта, ну, як віза, але гэта ўсё платнае, і гэта рэальна 100-500 колаў ада прайці, каб атрымаць нейкія візы часам. Вось, хацелось бы больш... Тебе яе могуць не даць, нават калі ты прайшла гэтыя колы. І калі ты самы звычайным чалавек, так. Хацелось бы больш вось мець магчымасці вандраваць і пабачыць розныя культуры, розных людзей, адчуць розныя мовы і проста пазнаёміцца з тым, які свет ёсць. А законт вось гэтых жорсткасцей у тым, каб уехаць у краіну, гэта становіцца больш складаным, і таму, можа, мы пачынаем не разумець адзін аднаго. Я бы яшчэ... Мой ідэальны свет — гэта змяніць школьную праграму літаратуры і даваць дзецям чытаць не суперскладаную класіку, а штосьці, напрыклад, больш фантазійнае, што вызаве ў іх зацікаўленасць. Але часта ж у гэтых фэнтазі існуе класная філасофія, яны вучаць там сяброўству, адказнасці, кахання, любві да іншых людзей проста. А даюць такую складаную класіку, якую ты, можа, нават у 30 не зразумееш, пакуль ты не перажывеш усе гэтыя падзеі сам. Ну, а што вы хочаце ад дзіцяці ў 10 гадоў? Так, канешне, у нас гэтае пытанне не толькі праз літаратуру праходзіць, а праз усю школьную савецкую праграму, што ў нас няма вось гэтай накіраванасці на штосьці практычнае, мы не ведаем, як працуе эканоміка, мы не ведаем, як працуе там, напрыклад, мінімальная дапамога ў экстранных сітуацыях чалавеку і штосьці яшчэ. Зато мы ведаем, што аж хлор не ўступае ў рэакцыю з якосьці гэтым шолачу, альбо чым яны там уступаюць. Я не ведала нават гэта. Не, я ведаў гэта ў школе. У цябе не развіваюць рэфлексію. Для мяне гэта тое, што я ўжо пералічыў, гэта магчымасць чалавека выказацца за... Свабода слова. Ну, свабода слова, свабода самавызначэння і самапраяўлення. Гэта тое, што я бачу зараз нават у каментарах, калі нам пішуць хейтарскія каментары, калі раней мне падавалася, што гэта ўсё патрэбна, я не хочу гэтага чытаць, я не хочу гэта бачыць. Зараз я разумею, што гэта меркаванне. Ну, то есть яно можа быць не самым добрым чынам выказана, яно можа быць, ну, там,
якаясь карціна іншая свету ад майго, але я разумею, што калі я хочу маць права на свае выказванні, то я павінен чуць і размаўляць, ну, можа, не размаўляць, гэта ўжо мой выбар, але быць гатовым да дыялогу нават з тымі людзьмі, якія лічаць па-іншаму. Першы пункт твой гэта свабода слова і свайго самавызначэння. Другое, гэта калі ты гатова да таго, каб узяць у свой дом жывёлу, альбо ты хочаш завесці дзіця, трэба як пры анкеце ў банку пацвердзіць, што ты здольны змяшчаць гэтую істоту. Ну, нават не анкета ў банку, а як школа кіроўцаў. Ён жа павінен ведаць тэорыю, ён павінен навучыцца, як рабіць практычныя якія штукі. Чаму менш вось адказная штука, як аўтатранспарт, ён патрабуе столькі часу, столькі разумення, а калі дзіцё нараджаецца, яго проста, ну, вось, всё, рабіце яксці. А калі вось пара, якая не можа завесці дзяцей, хоча яго усынавіць, там пачынаюцца такія колы ада. Я згодна з гэтым адказным падыходам, напрыклад, там альбо нейкае анкеціраванне загадзя, альбо курсы. І насамрэч гэтыя курсы усялякі там для тых жа будучых бацькоў, яны ўжо існуюць, але часам яны каштуюць да халеры грошай, і не ўсе могуць іх сабе дазволіць. Вось рэальна, каб былі дастойныя курсы, каб ты чамусьці, праўда, навучыўся. Биография. Ну што, пераходзім да біяграфіі? Северын Квяткоўскі. Ей! Абмяркуем біяграфію выдатнага медыяпісьменніка, як шмат часу, і ён пра сябе кажа, і астатнія пра яго пішуць. Ён таксама журналіст, рэдактар, менеджер культурных і медыяпраектаў і блогер. Северын Квяткоўскі. Нарадзіўся ён 30 сакавіка 1973 году ў Мінску. Так, ён овен. З усіх рагатых знакаў зодыяка овны мне падабаюцца больш за ўсё. Таму што яны такі ўпарты ў сваёй мэце, але яны ведаюць, чаму яны ўпарты і ідуць прям да апошняга. Яны могуць знайсці дужа многа сіл на тое, каб штосьці рабіць, і яны беспрынцыпныя ў некаторых момантах, але пры гэтым яны могуць быць трошкі імпульсіўныя, то есть яны могуць рабіць пад уплывам сваіх эмоцый штосьці. Ну, яшчэ наконт овну я магу сказаць, што яны любяць перашкоды і яны іх сябе ставяць, каб адчуць у сябе жыццё, а часам і каб даказаць камусьці, што яны чагосьці вартыя. Ну, вось такія ўпартыя, каб вось. І яшчэ яны дужа добрыя палюбоўнікі. Так, сексуальная зацыкленасць часта сустракаецца. На жаль, мы не ведаем шмат падрабязнасцяў з яго біяграфіі. Таму мы вырашылі пайсці ва-банк і ўпершыню у рамках нашага падкасту эксклюзіў. Мы вырашылі выйсці з сваёй зоны камфорта і мы вырашылі напісаць самому аўтару. Таму зараз вы можаце пачуць некаторыя пытанні, якія мы вырашылі яму задаць, і некаторыя адказы. А можаце, калі ласка, распавесці пра ваше дзяцінства, вашых бацькоў? Можа, вы памятаеце некаторыя месцы, з якімі было звязана ваше дзяцінства? Я нарадзіўся ў сям'і мастака і актрысы. Мама ўжо пайшла з жыцця, а бацька дагэтуль з гонарам адзначае, што прывіваў мне інтарэс да іранічнай літаратуры. Свой першы твор я напісаў у 9 гадоў. Гэта быў белы верш «Імпрэсія» ад наведвання возера Нарыч. Лепшыя сачыненні на уроках літаратуры пісаў я. Мама ніколі ўва мне не сумнявалася і досыць рана заявіла, што я буду пісьменнікам. Бацькі заўжды былі на маім баку. Вера ў мяне была бязмежнай. Я менчук да мозга касцей, як і мой бацька. А вось дзед Адам Квяткоўскі прыехаў у горад пасля вайны. У войску ён служыў ад 1938 па 1953 год. Пайшоў на тэрміновую з шарагоўцам, а вярнуўся баявым афіцэрам. Дзед нарадзіўся ў вёсцы Дусаеўшчына пад Капылём, дзе, уласна, я і бавіў час улетку. Я дагэтуль ганаруся, што на пэўным этапе майго жыцця вяскоўцы даверылі мне радоўку, выпас свойскіх кароваў. Па матчынай лініі я бавіўся ў пасёлку Кунцаўшчына пад Менскам. Цяпер пасёлак у складзе гораду, але я памятаю, як мы хадзілі пешшу ад станцыі метро Пушкінскай, дзе сканчаўся Менск. Як хадзілі? Я ехаў на плячох бацькі.
У Кунцаўшчыне я ўжо ў 7 гадоў навучыўся кіраваць коньмі. Неяк нават давялося транспартаваць з выпасу п'яных пастухоў. У 7 гадоў я пабываў у Грузіі ў 1980 годзе. У пасёлку жылі сваякі маёй бабулі, кубанскай казачкі, які ўцяклі ад галадамору ў Грузію. Засталіся ў вялікім сяле пад назвай Натаанэбі, бліжэй да Чорнага мора. Там у Натаанэбі я зразумеў, што ў дзіцячым садку нам хлусілі пра адзіны савецкі народ. У грузінскім сяле дзеці не размаўлялі па-расейску, а ўвесь антураж нават блізка не нагадваў СССР. Зразумела. А што накшталт школы, у якой школе вы навучаліся, ці ўзгадваеце вы гэтыя гады з цеплынёй альбо наадварот? Самы галоўны вынік маіх 10 гадоў навучання ў менскай школе нумар 74 я акрэслю наступнай замалёўкай. Я быў адзіным у сваім класе, хто з задавальненнем вярнуўся праз пару гадоў пасля выпуску, каб наведаць сваіх нешматлікіх, любімых настаўнікаў. «Квяткоўскі, я была дура, а ты был прав». «В чем, Ирина Васильевна?» «Во всем!» Гэта быў дыялог з маёй класнай кіраўніцай, якая прыняла нас, малых 7гадовых, будучы зусім юнай дзяўчынай, адразу пасля выпуску з ін'язу па спецыяльнасці французская мова. Прыняла, вяла 10 гадоў і разам з намі сталела. Гаворка пра 1980-90 гады. А значыць, палова з іх прыпала на перабудову, то бок Ірына Васильевна не паспела забранзавець у савецкім ідэалагічным жалезабетоне. Я цяпер неблага размаўляю па-французску, хоць практычна ніколі не рабіў хатнія заданні. А па паводзінах у дзённіку меў стабільную лічбу 2. На выпускным экзамене сабраліся ўсе нашыя францужанкі, увесь мігерыят, з мэтай паставіць мне ў атэстат жорсткі трайбан. А вось жа прыйшла правяраючая з раённага ўпраўлення народнай адукацыі, раяна. Вельмі сексапільная кабета гадоў 35 з вельмі прыгожымі і разумнымі вачыма. Мне было 17, і такія акалічнасці знешняга выгляду былі заўважнымі проста адразу. Губляць мне не было чаго, я ведаў пра траяку атэстат, таму закінуў нагу на нагу і пачаў несці ад сябяціну пра ўсё, што думаў на той момант. Па-французску, з памылкамі, але сам. Што правяраючая бачыла ўпершыню ў сваім жыцці. Цудоўна, невераемна, ускрычала правяраючая на расейскай і французскай мовах. Гэта 5, канешне, гэта 5. Мігерыят злобна ашчэрыўся і пачаў з усіх бакоў злосна нашэптваць у вушы дамы з раяна. Гаворка вялася пра маю двойку за паводзіны і што я не рабіў хатнія заданні. Сваю 5 па-французскай я пазней атрымаў пры паступленні на гістфак БДУ, а тады красотка з адукацыйных органаў мусіла пагадзіцца на 4. А цяпер уявіце сабе слёзы роспачы і адчаю маёй аднакласніцы Валі, імя змененае па этычных меркаваннях, якая таксама атрымала 4. А я, как дура, все 10 лет учила домашние задания. Валя білася ў роспачы. Пра школу я магу распавядаць бясконца, бо гэта мой самы удалы праект па ламанні сістэмы. А распавядзіце, калі ласка, пра ваш універсітэт. Як гэтыя гады праходзілі ў вашым жыцці? Першы курс, першы пару тыдняў вучобы, у мяне ўжо ёсць сябра адзінадумец, стаім на калідоры, размаўляем пра шляхі развіцця беларускай нацыянальнай ідэі. І раптам міма ідзе наш аднакурснік. А вось гэты чалавек, Севярын, цябе вельмі моцна не любіць. За што? Я ж з ім нават ніводнага разу не размаўляў. А вось за гэта ён цябе і не любіць. Ва ўніверы не трэба было ламаць сістэму. Мае гады навучання прыйшліся на бел-чырвона-белы перыяд нашай найноўшай беларускай гісторыі. Гэта быў ці не лепшы факультэт ва ўсёй вышэйшай адукацыі Беларусі. Я дагэтуль маю цудоўныя адносіны з мноствам маіх аднакурснікаў, з якіх толькі мізэрная частка пайшла на бок лукашыстаў.
Дадам толькі, што менавіта гістфакаўцы склалі большую частку удзельнікаў акцыі супраць змены дзяржаўнага БЧБ сцягу на савецкі ўзор у 1995 годзе. А што мы ведаем па фактах? Ну, мы ведаем штосьці пра працу Северына Александровича. І што ён працаваў журналістам на радыё 101 і 2, у газетах «Імя. Наша Ніва», у беларускай рэдакцыі польскага радыё, на радыё «Рацыя», радыё «Свабода». Таксама ён быў рэдактарам грамадскага блогу «Будзьма беларусамі». І... Што, ну, гэта дастаткова вядомы і дастаткова выбітны такой Блог, хаб так, класны. у беларускіх медыа, сярод беларускіх медыа. І таксама з'яўляецца публіцыстам на радыё «Свабода». Ён уваходзіць у саюз беларускіх пісьменнікаў і пэн-цэнтр. Ён дэбютаваў у газеце «Наша Ніва» ў 93 годзе з імпрэсіямі рознымі, напрыклад, назва «Момант мяне», «Парагвай», «На гэтай паперы». У 1990 ці 91 годзе ў Менску побач з будынкам Нацыянальнага банку раптам з'явіўся кіёск. Ды не проста кіёск, а пункт гандлю ад таварыства беларускай мовы. Гэта быў яшчэ СССР. Ну як быў? Па дакументах. Бо дэ-факта ў паветры лунала свабода. Я толькі скончыў школу. Я ведаў, што паступаю на гістфак, але я не збіраўся быць гісторыкам. Гісторыя мяне заўжды цікавіла выключна ў сваёй літаратурнай частцы, то бок у сферы інтэрпрэтацыі падзеяў. У кіёску каля Нацбанку я час ад часу купляў беларускую нацыянальную сімволіку. Газету «Навіны БНФ» ды іншыя выданні сам выдатаўскага выгляду. І раптам здарыўся цуд. Я пабачыў выданне, якое візуальна выбівалася сярод усяго, што я бачыў на беларускім медыйным рынку перад тым. Я пабачыў штосьці вельмі стылёвае. І паводле шрыфтаў, і паводле вёрсткі. Гэта быў першы выпуск адноўленай, а дэ-факта створанай Сергеем Дубаўцом газеты «Наша Ніва». Ну як газеты? Хіба па форме? Так-то «Наша Ніва» тады была хутчэй альманахам у газетным абліччы. Серыяй творчых актаў, як вызначыў хтосьці з кола творцаў, якіх сабраў вакол сабе Сергей Дубавец. Нашай Нівай узору 90-х я захапіўся ў 1991 годзе, а свой першы тэкст апублікаваным пабачыў у 1992. У рубрыцы «Што пішуць?». Мой стрыечны брат Віталік распавёў, як пайшоў вучыцца ў аўташколу, выпадкова набыў нашу Ніву і завіс над ёю. А я расповед закампанаваў у кароткі расказ. Я тады не ведаў слова «фражка», і што фражка станецца маім фірмовым творчым стылем. Фражка – кароткая гісторыя з жыцця, часцей іранічная, але часам і драматычная. Аўтарскае бачанне і прачытанне чагосьці, чаму стаўся сведкам ці удзельнікам. Пазней, у 2007 годзе, выйдзе мая першая кніжка пад назвай «Фражкі да пляшкі». Яна станецца без перабольшання зорнай, а для мяне, як для аўтара, натхняльнай. Бо «Каларадская пушча» хоць па форме і раман, але па сутнасці гэта серыя з фрашак, самастойных гісторый, знітаваных агульнай звыш ідэяй. А як атрымалася так, што вас надрукавалі ў нашай Ніве? Сергей Дубавец мяне запрыкмеціў неяк на беларускай імпрэзе ў Вільні. Спытаўся маё імя і прозвішча, пазнаў аўтара карэспандэнцыі на адрас нашай Нівы і сказаў каротка: «Пішы». У 1993 годзе я пабачыў свой твор на першай старонцы тагачаснай мастацкай інтэлектуальнай нашай Нівы. Сергей Дубавец мой настаўнік з вялікай літары. Ён мог закрэсліць увесь тэкст, апроч аднаго сказу, і шмат часу тлумачыць, чаму гэты сказ варты развіцця ў тэкст. Сергей Дубавец у сваёй нашай Ніве, калі бачыў патэнцыял аўтара, ніколі не шкадаваў свайго часу да інтэлектуальных высілкаў на тлумачэнне. Наш 2020 год адбыўся дзякуючы такім людзям, як Сергей Дубавец, людзям, якія свой дар бачыць і ствараць перадавалі іншым. Урэшце адбыўся цуд паўставання нацыі.
Яшчэ ён у 2007 годзе напісаў кнігу «Фражкі да пляшкі», за якую ён стаў лідарам прэміі «Залатая літара». І яшчэ ён з'яўляецца аўтарам кнігі «Падарунак для Адэлі». Гэта містычны трылер у навелах. О, я 2000 чуў пра яго. Вось «Падарунак для Адэлі». Таксама ён з'яўляецца аўтарам ідэі і суаўтарам аўдыёкнігі «Народныя фражкі», супольны альбом у 2009 годзе. А аўтар праекта і кнігі «Як стаць вось беларусам», пра якую мы сказалі, у 2014 годзе была напісана, і сатырычнага рамана комікса «Каларадская пуша», якая была напісана у 2019 годзе. І якраз якую мы будзем сёння абмяркоўваць. А распавядзіце, калі ласка, ці ёсць штосьці аўтабіяграфічнае ў вашых творах? Я упэўнены, што ўсе мастацкія творы аўтабіяграфічныя. Аўтар стварае толькі на тым падмурку, які ведае сам. Гаворачы, напрыклад, пра Каларадскую пушчу, я сцвярджаю, што твор аўтабіяграфічны. Большасць персанажаў узятыя з рэальнага жыцця. У рамане ўсе сітуацыі узятыя альбо з маёй біяграфіі, альбо з мас-медыя. За дэкарацыямі постапакаліпсісу хаваецца гісторыя Беларусі апошніх 30 гадоў. Прабачце за пытанне, але гэта заўсёды самае цікавае, але, канешне ж, вы можаце на яго не адказваць, калі гэта няёмка альбо штосьці такое. Карацей, можаце, калі ласка, распавесці пра ваша асабістае жыццё? Калі мне было 26 гадоў, а гэта 1999 год, я ўпершыню пачуў пра сябе плётку. Геббельс бы перакруціўся ў магіле, бо ён даваў звычайна 90% праўды плюс 10% маны. Але ў маім выпадку праўды было менш за 1%. Плётку склалі дзяўчыны з майго далёкага атачэння. А тэмай плёткі было маё асабістае жыццё. Я зразумеў, што папулярны і што мець паралельнае, прыдуманае іншымі жыццё – гэта мой лёс. Пра сям'ю я не распавядаю. Не таму, што я забабонны чалавек, проста я і праўда мяркую, што распырсквацца радасцю направа і налева – гэта мове тон. Адно, што ў якасці кароткай фражкі скажу, што са сваёй будучай жонкай на імя Воля я пазнаёміўся ў офісе партыі аматараў піва. Самы цікавы факт з яго біяграфіі гэта ты, што ён уваходзіў калісьці ў склад партыі аматараў піва. Прыкінь, такая партыя была. Партыя, яна так і называецца партыя. Партыя аматараў піва. Гэта такая партыя, якая афіцыйна дзейнічала ў Менску з 1900... Яна была зарэгістравана? Так, афіцыйна. Яна дзейнічала ў Менску з 1993 па восень 97 гадоў, пакуль не была закрыта рашэннем Міністэрства юстыцыі Рэспублікі Беларусь. Чамусьці? Цалковая колькасць сябраў партыі ў 95 годзе складала прыблізна 2500. Сярод сяброў партыі былі, напрыклад, музыкі Сергей Скрыпніченка, Левон Вольскі, таксама лідар свабодных прафсаюзаў Беларусі Геннадзь Быкаў і шмат іншых знакамітых класных людзей. Ну і было 3 з'езды. Было 3 з'езды гэтай партыі. У 93-м, 4-м і 5-м годах. У іх нават быў свой устаў. Піць пыва. Пей піва! Блин, ну почему яе зачынілі? Столькі магло бы быць цікавых гісторый. І мне больш за ўсё падабаецца з гэтага уставы партыі пункт, дзе прапісана, што галоўнай мэтай гэтай партыі з'яўлялася барацьба за чысціню і якасць айчыннага піва. Гэта ж сколькі ў Менску магло быць класнага крафту, сколькі ўсяго. Ну за што? Ну чаму трэба было гэта зачыняць? Ладно, я ведаю, чаму яе зачынілі, проста не вытрымала канкурэнцыя дзікая утка і ўсё, пайшлі вось гэтыя пад дыванныя гульні. Спатрэбілася 9 наступных насычаных фактурай гадоў, каб мы стварылі сям'ю. Наша старэйшая Ксюша прафесійна займаецца відэарэжысурай і здымкамі, а малодшы Дамінік спалучае навыкі праграмавання і драматургіі. Жонка – ландшафтная архітэктарка і майстарка мастацкай фатаграфіі.
19 студзеня 22 году яго затрымалі ў Менску па вяртанні ў Беларусь з-за мяжы. У віну яму закінулі рэпост роліку, у загалоўку якога была абраза супрацоўніка берасцейскай міліцыі. Квяткоўскага завезлі ў Пінск і пратрымалі за кратамі 3 дні, а 22 студзеня нечакана выпусцілі, але зрабілі фігурантам крымінальнай справы. Пасля Северын пакінуў Беларусь. Прыехаў у Батумі, наколькі я ведаю. Грузію. Угу. І пасля гэтага, і зараз ён пражывае ў Польшчы. У нас багатая гісторыя пераезду з Беларусі ў Грузію, а адтуль у Польшчу. Цяпер мы жывем у Познаню і насалоджваемся кожным днём знаёмства з гэтым невераемным горадам. Але мне асабіста сны пра Беларусь прыходзяць вельмі часта. Твары, твары. Каларадская пушча гэта што? Гэта сатырычная антыутопія. І давай паговорым пра базу. Давай паговорым, што такое антыутопія. Каб распачаць і каб гаворыць пра антыутопію, трэба паговорыць пра утопію. Утопія гэта жанр літаратуры, які адлюстроўвае ідэальны грамадскі лад у мінулым або ў ўяўным свеце, дзе імкнуцца да ўвасаблення ідэала жыцця. Сам тэрмін упершыню з'явіўся ў назве кнігі філосафа Томаса Мора. Залатая кніжачка гэтак жа карысная, як і забаўная, пра найлепшае уладкаванне дзяржавы і пра новы востраў утопія. У ёй пісьменнік апісвае ідэальнае для сябе грамадства. Усе ў ім роўныя, нічым не адрозніваюцца, носяць аднолькавую вопратку і жывуць па строгім раскладзе. Потым стала зразумела, што ідэальнага свету дабіцца будзе цяжка. І вось, напрыклад, нават апісанне таго, што усе у адным адзенні ўсе ведуць сябе аднолькава і жывуць па распісанні, гучыць не дужа добра. Таму быў введзён тэрмін не антыутопія, быў введзён тэрмін дыстопія. Дыстопія гэта любы тэкст, у якім выдуманы свет прадстаўлены як разбалансаваны альбо дыскардыянтны. Я амаль гэта вымовіў з першага раза. Тэрмін дыстопія выпадкова прыдуманы брытанскім філосафам і эканамістам Джонам Стюартам Мілам. У 1868 годзе, выступаючы ў парламенце з крытыкай адной з ініцыятыў урада, ён заявіў, што яе аўтараў нельга назваць нават утапістамі. Утопія – гэта добрая ідэя, якую немагчыма ажыццявіць, а крытыкаваная ідэя была не толькі непрактычнай, але і дрэннай, таму гэта дыстопія. То есть ён проста нібыта ляпнуў з трыбуны, і гэта стала тэрмінам. А антыутопія? Антыутопія. Жанр мастацкай літаратуры, дзе адлюстроўваецца грамадскі лад ці супольнасць, якія аўтар альбо крытык лічаць непажаданымі, адштурхоўваючымі альбо палохаючымі. То есть тэрмін антыутопія пачаў фарміравацца прыкладна ў 19 стагоддзі. Першапачаткова яго ведалі як какатопію, у перакладзе з грэчаскай уяўны горшы ўрад. Утопія зразумела. Дыстопія, окей. Антыутопія? Антыутопія – гэта калі аўтар яшчэ дадае свае меркаванні. Ён падкрэслівае якуюсь... Шталту хоча паказаць, як гэта можа выглядаць. Адметнай жанравасцю і адметнай прыкметай антыутопіі з'яўляецца тое, што штосьці будзе утрыравана. Якаясь негатыўная асабістая рыса. То есть, напрыклад, якраз у 1984 падкрэслена і утрыравана то, што чалавек і партыя мае толькі адну хвалю, што... Толькі адзін напрамак. Ну, я зразумела, што выкручана на максімум тое, што хоча пісьменнік паказаць і чым хоча дагрукацца да чытача. Да, і гэта можа стаць вось якраз базай новага свету, які ён стварае. І вось гэта становіцца базай якогось сюжэта, і потым пад гэта ўсё падстрайваецца астатні мір, каб усё, што падкрэслена, працавала. І гэта якраз другая адметнасць жанру таго, што утопіі, антыутопіі, яны ўсе пабудаваны не ў рэальным свеце, у якімсьці новым свеце, якой трэба таксама аўтару выбудаваць, і каб ён не быў папяровым, каб калі чытач задаў сабе 1, 2, 3 пытання, ён не зламаўся. І гэта адна з асноўных цяжкасцей гэтага жанру, таму што цябе заўсёды будуць перавяраць на факты. Камусьці на гэта
плеваць адкровенна з аўтараў, камусьці, для кагосьці гэта важна. Але антыутопіі заўсёды крытыкуюць праз тое, што, напрыклад, знайшлі штосьці недасканалае і такі: так нельга, не мог нават свет пабудаваць. Кожная антыутопія адлюстроўвае не толькі погляды аўтара, але і яго літаратурную пазіцыю. То есть, што прыкмета, калі вы бачыце, што ў гэтым можна прачытаць тое, што хацеў закласці аўтар, яго пазіцыю, то гэта, хутчэй за ўсё, антыутопія. І таму, верагодна, пісаць зараз антыутопіі для некаторых людзей можа быць небяспечна, і гэта рызык. Гэта як палітычны напрамак у літаратуры. Калі ты не можаш вось напрамак штосьці сказаць пад сродкам антыутопіі, нібыцца гэта ж казка. А тое, што вы ўспрымаеце гэта так, гэта ваша меркаванне. Каларадская пуша — гэта сатырычная антыутопія. У каларадскай пушы беларусы праз сусветную катастрофу засталіся сам-насам у жорсткім грамадска-цывілізацыйным канфлікце. Каб вы разумелі, чаму гэта сатырычны раман, таму што гэта не проста катастрофа, Мінск затапіла. Утопія затапіла. Так, смешна. Так, свет у творы паказаны праз 30 гадоў пасля катастрофы. Пасля, не проста катастроф, пасля вялікага выбуху. Так, атрымаўся вялікі, як мы разумеем, ядзерны выбух, чаго мы зараз усе не тое, каб... ядзерны быў? Просто вялікі выбух. Ну, там абмяркоўваецца ядерная прамысловасць дужа многа. Але не сказана напрамак, што гэта быў ядерны выбух, пасля якога прыйшла вялікая вада, і ўзровень сусветнага акіяна падняўся на 199 метраў. І Беларусь даволі плоская краіна, у нас няма вялікіх узвышшаў, і таму большая частка краіны апынаецца пад вадой. Ну, тут вось першае такое нібыта пытанне, можна дакапацца, што Мінск, калі Мінск затапіла, там усё астатняе навакол павінна быць проста адным вялікім морам. Карацей, калі рабіць факт-чекінг, але я не хочу рабіць гэта для гэтага твора, не гледзячы на тое, што на ўсе астатнія творы я гатовы быць душнілай да апошняга, калі ўсе леднікі растаюць, што там скончыцца Іордан, вада паднімецца толькі на 98 сантиметров. Ну, то есть гэта самы жорсткі варыянт. 199 гэта ўсё. Гэта калі застанецца Мінск, у нас няма побач ніякіх крыніц вялікіх вады, у нас рэкі, ну, яны паўнаводныя, але не настолькі, таму, ну, типа, калі Мінск затопіцца, там зусім невядома, што павінна быць зусім астатнім. Ну, не міга 100% затопіцца. Да, яны так топяцца. Ну і праз гэтыя падзеі ў кнізе паказана, што сталіца краіны не застаецца цэласнай, а дзеліцца на две часткі: Менск і горад-герой. І паміж імі мяжа і візавы рэжым. Візавы рэжым. Тое, што мне так не падабаецца. Там ёсць кардоны, ёсць две дзяржавы, ёсць Менск, ёсць горад-герой. Горад-герой, яно больш маргінальная такая штука, там усе жывуць праз якісь латарэі, якісь рэчывы, якісь яшчэ, ну, цябе могуць забраць на вуліцы і адвезці на свінаферму, месца, адкуль ты не павярнешся, і гэтак далей. Ёсць у гэтым горадзе-героя кароль. Горад-герой не гэта ўсё, што каля велазаводу, так, і ўсё праспект Пушкіна. Ёсць іншая частка, Менск. І якраз Менск гэта тая другая частка от цэнтральнага да там сталіцы, яна больш цэнтралізавана, больш структуравана, ва ўладзе знаходзіцца не кароль, а мэр, жанчына, якая адказвае за ўсё тое, што адбываецца, і калі ў адной часткі вы можете сустрэць якуюсь такую, я бачу ў ёй адсылку да Рымскай імперыі, якісь оргіі, пітва, якое ідзе і не ідзе з кожнага такога крану, розныя дзіўныя рэчывы, то ў Менску у нас нібыта ўсё чыста стэрыльна і якраз нібыта ўсё як для людзей. Зразумела, мы не можам проста распавядаць пра свет, у нас ёсць той самы галоўны герой, пападанец, чалавек, які павінен правесці нас сквозь гэтую гісторыю, і чыю гісторыю мы будзем чытаць і слухаць. Імя яму Дзікун. Дзікун. Ён жа Станіслаў альбо Стасік, але Стасікам яго называюць толькі жанчыны падчас кахання. Так, тут... Гэта цытата. Добра. Наш Дзікун – гэта чалавек, які не жыў ні ў Менску, ні ў горадзе-героя, таму што яго дзіцём адтуда звезлі.
Гэта вам будзе распаведзена ў першых 30-40 старонках. І дзікун адзін з тых людзей, які абладае унікальнай здольнасцю. Ён можа не тое, каб прадбачыць... Ён бачун, ну, як іх такіх людзей называюць, ён бачун, таму што ён нарадзіўся бліжэй да выбуху, а як казалі, што людзі, якія нарадзіліся бліжэй да часу выбуху, яны могуць прадбачыць нейкія падзеі. Не прям так прадбачыць, што ў іх, а нейкая карцінка так у вачах, што вось хтосьці там памрэ праз 5 хвілін, альбо штосьці адбудзецца, не. А яны інтуітыўна адчуваюць, што штосьці зараз будзе. Атрымліваецца, што ў месцы, дзе жыве гэты дзікун, з'яўляюцца дужа небяспечныя істоты, чорныя людзі, якія яшчэ з гэтым забіваюць яго дзяўчыну, якую для яго дужа важная. За якой ён хацеў ажаніцца. Ажаніцца, так. І ён разумее, што гэтыя істоты, ну і ўсе разумеюць, што гэтыя істоты могуць быць небяспечнымі, іх можа становіцца ўсё больш і больш. І яны з чалавекам, якой яго выхоўваў, Альгердыч, яны вырашаюць, што ён павінен паехаць у Менск, каб першае выратаваць усіх ад гэтых чорных істот, і па-другае, ён павінен у ідэальным варыянце аб'яднаць вось все, што ёсць, таму што Альгердыч той самы чалавек, які верыць, што все павінны быць разам, усе павінны быць едзіны. І гэта нібыта завязка сюжэта. І вось зараз мы зробім стоп, таму што можа далей мы будзем абмяркоўваць тое, што вам праспойлерыць сюжэт, таму калі вы не хаце гэта зрабіць, вы можаце перайсці на таймінгі, якія мы указалі ў апісанні для таго, каб працягнуць і ўжо пачуць якісь больш агульныя факты альбо перайсці ўжо напрамую да парад. Можа, ты хочаш дадаць штосьці перад гэтым пераходам? Момант, які мяне ў творы зачапіў моцна, я ў нейкі момант, я чамусьці думала, што гэты твор быў напісаны, можа, год-паўтары таму. А калі я пабачыла, што гэта 2019 год, я такая, паважаны пан Северын. Нам трэба паразмаўляць. Можа, вы бачун? Таму што рэальна у мяне было пачуццё, што ён незвычайны чалавек, таму што шмат узгадванняў у кнізе, яны пачалі адбывацца праз падрабязныя і настолькі кропкава дакладныя, з адсылкамі да сучаснасці, так. Так, што ў мяне з'явіліся пытанні, можа вы насамрэч бачун, ты самы, пра якога вы пісалі? І так, першае, што мне кінулася ў вочы, гэта тое, што сам твор выкарыстоўвае дзікуна як якуюсь цацку. Ён нібыта зусім сюжэтна не стваральны, а першы старонак 250-100%. І ён проста ходзіць, ён сваё сюды сябе прынёс, туды сябе прынёс. Ён такой, ён нічога не робіць. Я, шчыра кажучы, я на старонкі 100 я страціўся і такой, а што ён вообще тут робіць? Мне штосьці распавялі ў пачатку, я не зусім зразумеў, што ён там канкрэтна хацеў куды ісці. Я ўжо на вось гэтай трэцяй кнігі я забыў, навошта ён сюды прыехаў, і ён проста прабачце, па гораду герою і купляе коміксы сексуальнага характару. І я такой, так, а што ён тут павінен... Ён кагосьці павінен уратаваць. Каго? А я такая, дык яго ж на вяселле пасылалі на пачатку. Вось так, гэта проста ўсярэдзіне... на вяселле было прыкрыццём. Вось гэта другое пытанне да твору, таму што у яго ў пачатку забілі дзяўчыну. І ён аб гэтым не ўзгадвае на працягу усёй астатняй кнігі. Яму похер. Так, і было пытанне, а навошта тады ўвогуле гэта інфармацыя выкарыстоўвалася? Гэта павінна быць матывацыя персанажа да дзеяння. Альбо нейкае помства, яшчэ штосьці так. А проста ўкінулі, памерла дзяўчына, і што? Ён не адчувае з гэтага нічога, ён не павяртаецца да гэтай думкі. То есть ён, увесь твор пабудаваны ад асобы вось гэтага дзікуна, мы чуем яго думкі. І таму вось гэтая асоба была прапісана дужа дзіўна, таму што ў некаторы момант да яго пачынаюць яшчэ дакапвацца з пункта гледжання таго, што ён кажа ок і окей. Але ў думках я загугляў, ён не кажа ок і окей. Няма ўзгадванні да гэтага моманту, што ён так казаў. І гэта выглядае, нібыта да яго на пустым месцы дакапаліся. І ты такой, ок. Але мне вельмі падабаецца ў гэтым творы тое, як падрабязна
пісаны мясціны. Ну, у сэнсе, не проста напісалі, ну, там, затапіла такія-то раёны, а тыя раёны, у якіх бываюць героі, прапісана, што канкрэтна затапіла, што там дзейнічае, што не дзейнічае, што раней было, што сталася. У сэнсе, ёсць нейкая карцінка, якую можна намаляваць у сваёй галаве, нафантазаваць. Так, з плюсаў, канешне, свет прапісаны амаль ідэальна. Ён зроблены, бачна, што аўтар дастаткова доўга аб ім разважаў. Ну, вось, якое пытанне ў мяне не з'явілася, ён усё мне растлумачыў. І так як гэта антыутопія, гэта дастаткова важна. З гэтага пункту гледжання вопросаў няма. Яшчэ я б дадаў, што там, ну, зашмат персанажай. Там персанажы гэты уводзяцца, якія імёны, я ў іх у некаторы момант трошкі страціўся, потым гэты Мао з'явіўся, потым ён узгадываўся, я ўжо забыў, хто гэты Мао, мне не нагадалі. І яго так апісалі, што ў мне не было нічога такога чапляльнага. Каб зразумець, што гэты чалавек, што ён тут робіць і якую унутраную нейкую моц альбо філасофію ён несе ў гэтым творы. Напрыклад, у мяне ёсць асабістасць, мне дужа цяжка запамінаць імёны, і мне дужа цяжка запамінаць вось такія маршруты, якія, дзе я не быў, ну, то есть... Вось Ёсць спецыяльны тэрмін, тапаграфічны крэтынізм. Ну, у мяне яшчэ імённы крэтынізм, вось яно цалкам. І гэты тэкст, ён нібыта пераверка мяне, таму што тут ёсць і да халеры імёнаў, і да халеры якіх... Ну, з імёнамі у мяне таксама былі праблемы. Мне не хапіла нейкіх чалавечых разважанняў, то бок там было гэты твор перанасычан нейкімі падзеямі, а мне не хапіла разважанняў наконт чалавечых стасункаў, наконт прапісанасці персанажаў, што яны адчуваюць, як яны гэта ўсё бачаць. Там проста яны штосьці выконваюць падчас усяго твору. То бок для мяне кожны персанаж з'яўляецца для таго, каб данесці нейкую думку да чалавека. А там яны нібыта проста так з'яўляюцца і дзейнічаюць на працягу. Тут наадварот, тут вось гэтая нетыповасць персанажа якраз і спрацавала. Дзікуна нібыта выхавалі, каб ён выратаваў зямлю. Але ён сам пасіўны, то есть ён як нібыта артефакт, які спрацуе толькі напрыканцы. Вось так і адбылося. Ён усю кнігу, ён проста хадзіў і быў для нас вось гэтым біноклем, які падсвечваў, паказваў, што адбываецца, як яно так здарылася. То есть нават калі б яго не было, усё, акрамя апошняй часткі, спрацавала бы. Усе персанажы, якія ввадзілі, яны якраз сюжэтна штурхаючы. Яны тыя, хто развівае гэты сюжэт. Альерджыч яму дапамагае ў пачатку, Мао дапамагае яму ў канцы. Проста іх зашмат. Проста іх да халеры. І яшчэ я хачу дадаць, ну, гэта такое, для мяне там трошкі зашмат узгадвання сексу, прычым я полюбляю секс, мне падабаецца, калі аб ім распавядаюць, але з пункта гледжання таго, што я хочу разумець галоўнага героя, я хочу зразумець, як ідзе сюжэт, што ён зусім робіць, а ён там купляе коміксы, потым там ідзёць якаясь вось гэта частка з голымі дзяўчынамі, потым яшчэ штосьці, я такой... А памятаеш, мы на пачатку узгадвалі, што ў оўнаў бывае ўзвышаная вось гэтая сексуальная запатрабаванасць. Всё, пытанняў няма. Пытанне знята. Што самае выбітнае ў гэтым тэксце, гэта тое, што сам гэты тэкст, ён складаны, і яго, верагодна, хочацца перачытаць другі раз, каб зразумець. То есть ты першапачаткова ты акцэнтуешся на сюжэтнай частцы. І яна такая, яна не дужа моцная. Яна не тое, каб прапісана там ідэальна, і у цябе такія сюжэтныя павароты, типа, там много юмора, там класна, но сам сюжэт, ты такі ў якийсь момант, а што? Верталёт? Адкуль у вас верталёт? Потым ты такой, стоп, окей, ну сюжэт ёсць, добра, але давайте паглядзім на тэкст, як на тэкст з двайным дном. І ты пачынаеш сачыць за адсылкамі, ты пачынаеш сачыць, ты чытаеш разважанне аўтара пра вось якраз
тыя самыя палітычныя строі, якія ён бачыць. Ты глядзіш на тое, як гэта ўсё можа павярнуцца, ты з чымсьці згаджаешся, з чымсьці не. І гэта ўсё дуже добра працуе, яна дуже класна прапрацавана, вось гэтыя адсылкі, бачна, што чалавек добра разумее, што такое камедыя разважанню, што такія каламбурчыкі, якія я полюбляю, і многія людзі полюбляюць. І гэта ўсё дуже класна працуе. І таму, не гледзячы на тое, што ў мяне ёсць да халеры пытанняў, я разумею, што гэты твор мне падабаецца. І гэта самае вялікае для мяне у маім светапоглядзе, вялікі кайф. І вось калі ў якісь момант мне не хочацца яго крытыкаваць, а мне хочацца прачытаць, і мне хочацца атрымаць насалоду, я разумею, што гэты твор чапляе мяне, і ён робіць гэты час, які я з ім праводжу, для мяне каштоўным. А вось калі я проста сижу і такі, так, тут факт-чекінг не праходзіць, вось гэта штосьці яшчэ, значит, твор мяне не зачапіў. Я не гатовы яму выбачыць некаторыя памылкі, якія я ў ім сустрэў. Наконт парад тут будзе шмат чаго, таму што антыутопіі сёння існуе да халеры. Давай абмяжуем, што мы не будзем гаворыць пра антыутопіі, які проста паказваюць мір роботаў альбо цифравой якоїсь. Так, не будзем пераўтвараць з антыутопіяй нейкую фантастычную частку. Штосьці, што бліжэй да сацыяльнага, ніж тэхналагічнага. Так, і наконт парад, калі я пачала пра іх думаць, адразу я зразумела, што ў беларускай літаратуры ёсць дастаткова шмат антыутапічных твораў. Адзін Марціновіч чаго каштуе. Можна адразу амаль любую яго кнігу браць. Колькі я не чытаў, для мяне ўсё ж такі фаварытам застаецца мова. Гэта кніга, з якой варта пачаць чытаць беларускую, таму што яна выбітная, яна лёгкая, яна класная, яна шапляльная. І гэта быў, дарэчы, мой першы беларускамоўны твор, які я прачытала вельмі асазнана, калі перайшла на беларускую мову. Вось, і мяне гэта яшчэ больш дакруціла мою думку, што нельга і не трэба саромецца размаўляць па-беларуску гэтак далей. І гэта антыутопія Марціновіча мне паказала, што можа быць, калі ты страціш вось гэтую зацікаўленасць у працягу развіцця беларускай мовы. Я дадам з кніг, я паспрабую хутка. Гэта аповед служанкі, Маргарет Этвуд. Першапачаткова паспрабаваў паглядзець серыял, дзе я не смог яго паглядзець. Я пачынаў 2 альбо 3 разы, і ён быў для мяне дуже жорсткі. Потым я паспрабаваў пачытаць кнігу, кніга для мяне была лягчэй, я яе прачытаў, і потым перайшоў да серыяла. І гэта адзін з немногіх серыялаў, які лепей, чым кніга. Яны перапрацавалі сюжэт, і мне больш падабаецца, як яно выглядае ў выглядзе серыялу. Пераходзім да серыялаў. У мяне сёння толькі серыялы. Першае гэта гады 19-го года, гэта брытанская драма «Антыутопія» пра недалёкую будучыню, дзе галоўная гераіня, яна спрабуе зрабіць сабе палітычную кар'еру. Гэта дуже класная драма, яна усяго на 6 серый, гэта міні-серыял, і з некаторымі меркаваннямі і рэчамі у самім серыяле я не згодзін, але мне падаецца, што яго можна паглядзець вось як з пункта гледжання таго, каб пабачыць розныя аспекты жыцця. І другая, гэта «Чалавек у высокім замку», серыял з дуже прыгожай карцінкай. Гэта гісторыя пра свет, дзе на працягу Другой сусветнай вайны нацызм перамог, і якая была бы сучаснасць, калі бы гэта произошло. Наконт фільму, так як ты больш любіш серыялы, а я фільмы. Давай, твоя. Из старой савецкай класікі, Тарковскі, з фільмам «Сталкер». Таксама антыутопія, яна зацягвае. Як можна параўнаць, я вось свае пачуцці ўзгадваю наконт гэтага фільму, як з «Дзюнай», якую я паглядзела. Медленны такі павольны фільм, які проста як засасвае цябе ў сябе, вось гэтую увагу, і ты не можаш адарвацца, пакуль не даглядзіш да канца. Я паківаю, але я не ведаю, я ні то, ні іншае не глядзеў. Больш за ўсё ў гэтым фільме мне падабаецца тое, што ніводны кадр не з'яўляецца тут лішнім. У адным кадры была нейкая падзея,
Наступны кадр ён можа быць супермедленным і суперстатычным, напрыклад, як камера там па вадзе па рацэ перадвігаецца, і ты ў гэты час разважаеш наконт таго, што было ў мінулым кадры. У фільме створана добрая дынаміка, якая дае ў паўзах магчымасць Падумаць. гледачу паразважаць над тым, што ён толькі што Так, пабачыў. тое, што я вельмі люблю, таму што калі як ты любіш, што падзеі вось так вось змяняюцца, я гэтага не люблю. Гэта мне не дае магчымасці асэнсаваць тое, што я бачу. Ну, я асэнсоўваю толькі пасля таго, як я пабачыў усё. Я не магу рабіць высновак, пакуль у мяне не скончыцца фільм. А я проста потым згубляюся і такая, так, а што там было? І мне патрэбен час, каб усё ўзгадаць альбо пераглядзець кароткі змест яшчэ раз, каб узгадаць, што было. А калі мне пасля кожнай падзеі даюць час асэнсаваць, тады я гэта запамінаю свае думкі, вось гэтае. На гэтым мы сканчваем меркаванне Северыны Квяткоўскага. Чалавека, чые антыутопіі могуць быць прыкладам класнай беларускай літаратуры. Шчыра дзякуй, што паслухалі выпуск да канца. І калі вам спадабалася, падтрымайце нас адзнакамі на платформах Apple Podcast, YouTube, Яндекс.Мьюзік, пакіньце свае каментары альбо падзяліцеся выпускам са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа прасоўванню падкасту ў масы і як мага большай колькасці людзей даведацца пра цікавосткі беларускай літаратуры. Таксама падтрымаць нас можна праз Patreon і Boosty. Гэтыя грошы пойдуць на слоўнік беларускай мовы для Кірыла, а пасля гэтага падкасту яшчэ і на слоўнік мне, таму што пасля гэтага твору мне з'явілася шмат новых словаў, якія я, аказваецца, не ведала. Не ведала? Я Ну, не думаю, толькі б хочаш не ведала. скасаваць. А яшчэ ў нашага падкаста ёсць Instagram. Вы з лёгкасцю знойдзеце старонку праз пошук са словам умоўныя, кірыліцай альбо лацінкай. З вамі былі Наста і Кірыл. Усім шчасліва і не забывайцеся на беларускую літаратуру. Яна таго вартая. Умоўны я, такі як ты, так я. Умоўны я, такі як ты, такі як я.